Страчаныя жыцці і здароўе, пакінутыя дамы і цэлыя вёскі. Закапаная маёмасць, але незнішчаная памяць пра боль і зламаныя лёсы. 35 гадоў чарнобыльскай трагедыі. Ці 3,5 дзесяцігоддзяў дастаткова, каб забыцца, што адбылося. І ці зробленыя высновы, каб той жах больш ніколі не паўтарыўся. Вітаю, Сергей Падсасонны, і сённяшні адмысловы эфір памяці прысвячаем ахвярам і пацярпелым ад Чарнобылю. Дашукаем адказы на шматлікія пытанні мінулага і сучаснага. Чарнобыль, астравец і хлусня прапаганды як тады, так і цяпер. От Совета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Вот мы дожили до 80, а баба у него совсем в 100 году. Ну, вот а радиация нікому не мешає. Тепер справедливості ж нема. У кого гроші, да у кого влада законства, той і живе. А от такі, як я, не можу не тільки поїхати, а ходити не можу. Даже если там намерения, в принципе, благие. Почтить память. В общем-то, власть боится сейчас всего, поэтому неудивительно. Народобоязнь, знаешь такое? Бывает такая болезнь, народобоязнь. Я ребенка родила в 86-м году, и никто не объявил ничего. Я день и ночь сидела на улице. Почему никто не объявили? Не сказали, что так опасно для здоровья моего ребенка. Властям я в принципе не доверяю, поэтому, наверное, в радиационном вопросе тоже не доверяю. Чарнобыль – гэта трагедыя для нашых краін. Яна з'яднала нашы народы, каб мы памяталі пра Чарнобыль і больш ніколі не дапусцілі такіх жахлівых памылак. Гэтак на мінулым тыдні казала Святлана Ціхановская. Яна разам з амбасадарамі ЗША, Польшчы, Літвы і трэцім сакратаром амбасады Украіны ў мінулую сераду склалі кветкі да помніка ахвярам чарнобыльскай катастрофы ў Вільні. Сёння Святлана Ціхановская стэлефанавалася з аўтаркаю чарнобыльскай малітвы лаўрэаткай Нобелеўскай прэміі Святланай Алексіевіч. Яны абмеркавалі чарнобыльскую катастрофу. А таксама Святлана Ціхановская распачала свой 3-дзённы візіт у Аўстрыю, дзе маюць адбыцца сустрэчы на найвышэйшым узроўні. За візітам сочыць наша журналістка Тацяна Рэут. Пераносімся ў Вену. Вітаю, Тацяна. Якія падрабязнасці пачатку візіту на гэтую хвіліну і пра якія планы таксама вядома на бліжэйшыя дні? Вітаю, Сергей. Мы знаходзімся перад Гобсбургскім палацам у Вене. Менавіта тут заўтра Святлана Ціхановская сустрэнецца з прэзідэнтам Аўстрыі. Гэта адна са шматлікіх сустрэчаў на самым высокім узроўню. Акрамя гэтага будзе міністр замежных справаў, місія АБСЕ і канцлер Аўстрыі Себастьян Курц. 2 гады таму, у 2019 годзе, з гэтымі людзьмі, з Себастьян Курцам у тым ліку, сустракаўся Александр Лукашенко. Гэта быў адзін з яго нешматлікіх візітаў у заходнюю Еўропу. Тады кіраўнік Беларусі абмяркоўваў з аўстрыйскім бокам інвестыцыі Аўстрыі ў эканоміку Беларусі. І трэба адзначыць, што Аўстрыя сапраўды ўплывае на эканоміку Беларусі. Гэта адзін з ключавых інвестараў у нашу эканоміку. Гэта каля 80 кампаніяў з аўстрыйскім капіталам і шмат дочак, шмат філіялаў аўстрыйскіх кампаніяў.
Пра гэтыя ж рэчы будзе гаварыць і Святлана Ціханаўская і ейная каманда з аўстрыйскім бокам, але ўжо ў іншым ключы. Яны будуць абмяркоўваць то, як праз гэтыя фінансавыя механізмы, праз гэтыя структуры можна ўплываць і ціснуць на Александра Лукашэнку. Вядома, што нягледзячы на добрае ці цёплае ў пэўным сэнсе стаўленне да Лукашэнкі, да гэты прыём у 2019 годзе Себастьян Курц змяніў сваё стаўленне адразу ў жніўні 2020 года і абвесціў санкцыі і заклікаў іншыя еўрапейскія краіны таксама увесці санкцыі супраць Александра Лукашэнкі. Акрамя гэтага, Святлана Ціханаўская будзе сустракацца з беларускай дыяспорай, як яна заўсёды робіць падчас сваіх візітаў. І гэты візіт працягнецца да серады, да 28 красавіка. І ўсе падрабязнасці ад Тацяны Рэут мы будзем чакаць у нашых эфірах. Дзякуй, Тацяна, за сённяшнюю працу, наша корэспандэнтка з Вены. Гадавіну чарнобыльскай трагедыі ўзгадалі таксама беларусы ў Вільні. Акцыя пачалася з выступу акцёраў гарадзенскага драматычнага тэатру, якія зачытвалі ўрыўкі з успамінаў пацярпелых. Выступілі і чальцы сейму Літвы з асуджэннем будаўніцтва Астравецкай АЭС, праводзілі паралель з чарнобыльскай. Далей удзельнікі акцыі чарнобыльскім шляхам пайшлі да амбасады Беларусі, дзе да плота ўсклалі кветкі і запалілі знічкі. Людям говорить, как это ужасно, Чернобыль. Потому что реально, то есть мою семью это коснулось. Это были потери людей реальные в плане здоровья, маленьких детей, которые прогуляли по тем дождикам, лейкемии и прочее. Это были просто ужасные вещи. Надо не забыть эту дату потому, что чтобы это не повторилось бы. Но это уже повторяется в Островце. Тысячи людей погибли только из-за того, что ненормальная власть и диктатура была в это время в Советском Союзе. Объявили спортивные игры, объявили, что ничего не произошло фактически. Нужно иметь память, живую память, чтобы мир не может так меняться быстро, но хоть бы все обратили внимание, что это может повториться. Кęstutis Vilka. Спадарства ў Менску меўся адбыцца традыцыйны чарнобыльскі шлях, але ўлады яго правядзення не дазволілі, хаця сваім маршам шэсцям памяці прайшліся беларускія жанчыны у чорным, і гэта, як бачна, вельмі напужала таксама ўлады. Спецтэхніка стаіць па вуліцы Арлоўская, Карстыянава ў сталіцы. Гэта менавіта тое месца, дзе знаходзіцца капліца памяці ахвяраў і ліквідатараў на ЧАЭС. Нашым госцем меўся быць старшыня партыі «Зялёныя» Дмітрый Кучук, але таксама да яго прыйшлі з ператрусам, і мы не ведаем на гэтую хвіліну падрабязнасцяў, што адбываецца, ці ўсё ў парадку, ці ён затрыманы. З намі на відэасувязі з Менску з аргкамітэту чарнобыльскага шляху 2021 спадарыня Людміла Волкова. І вітаю вас. Здравствуйте. Спадарыня Людміла, ці штосьці вядома пра Дмітрыя Кучука? Ці ён затрыманы, ці ён на волі? Як выглядае ситуация? Мы не знаем. Последний раз, когда я с ним связывалась, он написал, что ему отключили свет, и у него разрядился телефон. То бок мы не ведаем ніякіх падрабязнасцяў, што адбываецца. Хтосьці да яго паехаў на месца, ці гэта таксама небяспечна цяпер? И это сейчас небезопасно, то есть мы ждем, когда он выйдет на связь. То бок атрымліваецца, што напужаліся так чарнобыльскага шляху, хаця самі ўлады па сутнасці яго не дазволілі, і вы не збіраліся яго праводзіць, не збіраліся парушаць вось гэтых папераў?
Нет, мы как бы сразу оговаривали, что мы будем в рамках законодательства, что мы не будем никого призывать выходить на улицы. И как бы такой ажиотаж, на самом деле, он не совсем понятный. Таксама ў Менску на тэлеграм-каналах гэта можна пабачыць. Мы назіраем нейкую неверагодную колькасць вайсковай тэхнікі, узброеныя людзі, вайсковыя патрулі таксама ходзяць. Ці гэта азначае, што чарнобыльскі шлях як акцыя памяці так напужала ўлады, і чаму яна так пужае? Если честно, совсем непонятно, потому что вроде бы как было все достаточно спокойно именно до самого 26 числа. Если не считать, конечно, задержание Костусева, но это никак не связано с чернобыльским шляхом. Бо спадар Кастусёў таксама быў адным з заяўнікаў, так, я так разумею. І цяпер знаходзіцца за кратамі, сапраўды зусім па іншай справе, але побач з чарнобыльскім шляхам паралельна разыгрываецца вось гэтая гісторыя з замахам. Мяркуеце, што сённяшнія вайскоўцы на вуліцах гэта тое, што звязана вось з гэтым псеўдазамахам на Лукашэнку, ці ўсё ж такі так баяцца нават нейкай актыўнасці на чарнобыльскі шлях? Я думаю, что сейчас они пытаются подавлять абсолютно любую активность, которая может пойти с инициативы абсолютно каждого человека. Ініцыятыва, якая можа быць вельмі небяспечнай у гэтай сітуацыі. Сёння адной з такіх ініцыятываў быў жаночы марш, жаночы чарнобыльскі шлях. Можна было пабачыць жанчын у чорным, якія таксама ўзгадалі ахвяраў гэтай жахлівай катастрофы. Вось такая ініцыятыва, вы за ёй назіралі, ці ведаеце штосьці пра гэта? Кто там был, чья это инициатива, это мы не знаем. Это просто активные граждане с активной гражданской позиции вышли, очень красиво все сделали. На самом деле запрет чернобыльского шляха – это достаточно странно, потому что это день памяти. Почему вы уже власти уже даже не хотят, чтобы мы помнили какие-то черные истории, черные дни своей истории? Улады шмат чаго не хочуць, але можна забараніць шлях, але ўсё ж такі нельга забараніць памяць. Спадзяемся, што спадар Дмітрый Кучук ўсё ж такі застанецца на волі, што ў яго будзе ўсё ў парадку. Дзякую вам за гэты каментар. Людміла Волкава, аргкамітэт чарнобыльскага шляху 2021 была з намі на сувязі. Менскі гарвыканкам не ўзгадніў правядзенне чарнобыльскага шляху гэтага года, праз які арганізатары меліся ушанаваць памяць ахвяраў выбуху на чарнобыльскай атамнай электрастанцыі 35-гадовай даўніны. І гэта не першая забарона уладаў на памятнае шэсце ў гадавіну аварыі на ЧАЭС. Спачатку Менгарвыканкам не даў дазвол на яго правядзенне роўна 10 год таму. Не дазвалялі шляху таксама летась і пазалетась. Нашыя карэспандэнты запыталіся ў мінчукоў, з чым гэта можа быць звязана, і атрымалі амаль однольковый отказ. Боятся. Вы видели, что в городе какие-то скопления сил. Поэтому они готовятся. Они не хотят, чтобы простой народ собрался. Улады на то і існуюць, каб мець права на забарону. Напэўна, штосьці не задавальняе улады, як яны можа праходзіць, хто яго ведае. Потому что дураки. Чтобы не было никаких протестов против власти, мне кажется, сейчас и боятся, когда люди много собираются. Я думаю, это всем понятно, потому что боятся. Боятся массовых скоплений людей. Все знают почему. Учитывая события, которые происходили после 9 августа, может быть, не хотят повторно повторить это, знаете. Опасаются, наверное, просто массовости, скопления и так далее. Потому что ни к чему это. С Чернобылем уже давно все определено. Наши территории восстанавливаются, продукты питания здоровые, все проверяется. Поэтому ни к чему это все. Зачем будоражить народ? Не согласовали, понятно, потому что они боятся. Вот и все. Что много будет людей, будет понятно.
Непредсказуемо, что будет. Возможно, боятся любых акций, любых группировок людей. Ну, и имею в виду не группировок, а просто скопления людей. Даже если там намерения, в принципе, благие. Почтить память. В общем-то, власть боится сейчас всего, поэтому неудивительно. Боязнь и ковида боязнь, народу боязнь. Народобоязнь, знаешь такое? Бывает такая болезнь, народобоязнь. Вот, скорее всего, это из-за этого. Авария на 4-м энергаблоку атомной станции на многие годы спустошила белорусские и украинские территории. Российские таксама примусила людей покидать свои сядзібы, становиться переселенцами. Нанесла смяротны удар по здоровью некалькіх пакаленняў. Праўды, людям не казалі пры савецкай уладзе, не ведаем рэальных наступстваў і цяпер. Як водгук на хлусню, утойвання інфармацыі, кіданне людзей у небяспеку сталася акцыя «Чарнобыльскі шлях», якую упершыню правялі ў 1989 годзе. Як змяняўся чарнобыльскі шлях, якія тэмы ўздымаў, чаму актуальны дагэтуль, хоць і перастаў быць шматлюдным. Гісторыя чарнобыльскага шляху ў Марыле Дакуцькі. Конечно, это политическая акция, которая про память, про уроки, про неповторение Чернобыля, про безопасность. Увосень 1989 года, праз 3 гады пасля найбуйнейшай тэхнагеннай катастрофы 20-го стагоддзя, аварыі на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай атомной станции, у Менску отбывается первый Чернобыльский шлях. После Чернобыльской катастрофы и после того замалчивания и того, что люди всерьез пострадали и не было нормальной информации, поэтому тогда и случился Чернобыльский шлях. Как многие говорят, что Чернобыльская катастрофа убыстрила развал Советского Союза. Гэта быў не столькі жалобны марш, колькі антысавецкі, згадваюць яго ўдзельнікі. Праз замоўчванне рэальных маштабаў аварыі, яе наступстваў і пракіданне ў небяспеку людзей, як, напрыклад, правядзенне дэманстрацыі 1 траўня ў 1986 годзе. Тэма Чарнобыля – гэта барацьба за праўду пра Чарнобыль. Яна была такой жа асноўнай в тыя часы, як і барацьба за праўду пра камуністычныя рэпрэсіі, як наогул антикоммунізм. Бо гэта все паміж сабой было вельмі цесна звязана. На пачатку 90-х гадоў фармат правядзення акцый «Чарнобыльскі шлях» замацаваўся канчаткова. Шэсце са звонам смутку, абразом Божая маці ахвяраў Чарнобылю аўтарства Алексея Марачкіна і расцяжкамі з антыядравымі лозунгамі. Эта акция как раз конца 80-х и 90-х. Яны вызначаліся сваім мастацкім афармленнем. Там заўсёды было... Это не было сумное такое, калі выходзяць пару чалавек, кажуць нейкія слова. Это было яшчэ як нейкая містэрыя, дзеянне такое тэатралізаванае. У 1996 годзе падчас Чарнобыльскага шляху адбыліся жорсткія сутычкі з сілавікамі. У раёне плошчы Кубаколаса на шляху 50-тысячныя калоны узнік кардон са спецназаўцаў і вайскоўцаў. Пацярпелі блізу 200 асобаў, сотні былі затрыманыя. Это я связываю с борьбой белорусского народа за незалежность. Потому что в 1996 году как раз Лукашенко инициировал кроки по створению так званой союзной державы. Было массовое обурение, и это как раз сказалось в массовости той Менской весны и достаточно жестких сутыкнениях, потому что чернобыльские шляхи традиционно были самыми мирными акциями. Паступова акцыя пачала ўбіраць у сябе ўсё больш тэматычнага напаўнення, робячыся водгукам на агульную палітычную сітуацыю ў Беларусі. Але ў той жа час Чарнобыльскі шлях перастаў быць масавым. Усталяваўся рэжым, так званая стабільнасць. Людзі шмат хто і з'ехаў, хто хадзіў. Калі ты стаіш у 89-м годзе, і дзецям то па 2 гады, і здаецца, сапраўды могуць вырасці мутанты, ці што. Было шмат такога, да? Што шмат людзей памрэ, і гэта ўсё людзей трымала ў такой напрузе. З пачаткам будаўніцтва АЭС пад Астраўцом экалагічныя актывісты разгарнулі асветніцкую працу сярод палітычных партыяў, каб актуалізаваць экалагічны парадак дня. А ўжо на шляху ладзяць яркія перформансы для прыцягнення ўвагі да небяспекі, якую нясе БелАЭС. Это был, наверное, 2009 год, когда мы начали пытаться все-таки
объяснить, что Чернобыль, конечно, случился, а сейчас к нам готовят новый Чернобыль, и что самое время каким-то образом этому противостоять. Апошнія гады чарнобыльскага шляху не адбывалася. У 2020 годзе прычынамі гэтаму сталіся пандэмічная сітуацыя і перадвыбарны перыяд. А ў 2021 годзе Менгары выканкам не дазволіў правесці акцыю. Аднак арганізатары ўпэўнены, што ў будучыні чарнобыльскі шлях абавязкова будзе ладзіцца. Марыля Дакуцька, Белсад. Чарнобыль. Маці згубілі сыноў, жонкі засталіся без мужоў, дзеці выраслі без бацькоў. 67-гадовы Васіль Селіверст з Калінкавічаў праз афіцэрскую загартоўку выжыў, але са 186 дзён працы ў абгарэлым сасняку на пясчаных халмах з тлустым слоем шэрага попелу на паверхні выйшаў патэнцыйным інвалідам. Адбіраючы ільготы яму, так і распавялі, каб захварэў падчас ліквідацыі, гэта іншая справа. А ішэмічная хвароба сэрца, 2 інфаркты, катаракта і цяперашні перадінсультны стан з Чарнобылем аніяк, аказваецца, не звязаныя. Такі горкі расповед цяпер звычайнага сацыяльнага пенсіянера Васіля Селіверста. Ликвидаторы у нас в Белоруссии законом не оборонены. Это не только ликвидаторы, але и афганцы, потому что коли у початку были какие-то льготы, компенсации, то зараз все это убрали и ничего не осталось. На Украине ликвидаторы и афганцы добились, воевали. Разобрали они этот забор, ворвались к депутатам Украинской Рады, где депутаты утекали и сдымали значки украинские. А у нас никто ничего не робит. Звернувся до нашего депутата у палаце Адаменка Евгения Бониславовича. Поднимите, коли ласка, этот вопрос там у себя у палаце. Поднимите о льготах чернобыльских и вообще. Он мне присылает отказ, что коли вам что непонятно, звертайтесь к головному врачу Калининской районной больницы. Ну, это смехотура просто. Я написал Дарье Андрейченко письмо, что депутат наш гуляет тут ходит, а не депутат он. Як это так? Андрейченко на меня, мне его помощница сказала, что он обиделся на вас за такое письмо. Я говорю, а ничего не делается. Зараз я не могу попасть в центр радиационной медицины у Гомель. И минских ликвидаторы мне звонят, к вам невозможно попасть. Я понял одно, треба им платить зараз. Этот центр был построен для ликвидаторов, а чтобы туда попасть, я должен уже гроши платить. Так мне легче поехать в Киев, там заплатить, где я там неодноразово бывал, и там и лечиться, и обследоваться, и там и санаторий мне дадут. Международная организация «Союз Чернобыль». Они говорят просто одно, не надо было туда ехать. А кто знал,
Кто знал, что такое отбудется? И сильно обурается, я уже третий раз повторяю, на наш урад. Нема ніякої обороны не было и у Радсинабузе, потому что у них проблемы не нам дать что-то, а от нас что-то собрать. Тридцать 35 гадоў пасля чарнобыльскай катастрофы, але гэта не азначае, што яна сышла, яна побач, яна ўвесь час нагадвае пра сваё існаванне. І ўжо цяпер перанясемся ў Кіеў. Адмыслоўца ў галіне ядравай энергетыкі спадарэння Вольга Кашарная з намі на сувязі. Вітаю вас. Доброго вечера. Спадарэння Вольга, нема нібыта чарнобыльскай станцыі, хаця мы ведаем, можа мала хто ведае, што там увесь час ёсць персанал, які працуе і абслугоўвае гэтую станцыю, ёсць працаўнікі, якія жывуць нават у Чарнобылі, бо станцыя па сутнасці не спыненая. Станция на самом деле чернобыльская существует. И есть такое понятие в законодательстве Украины, что она находится сейчас на стадии снятия с эксплуатации. То есть, когда снимут с эксплуатации и все строения разберут и захоронят радиоактивные отходы в соответствии с нормами и правилами по ядерной радиационной безопасности, тогда она не будет существовать. Понятно, что энергоблоки, которые там есть, они не являются уже ядерными установками, потому что ядерное топливо выгружено. И вот сегодня была вручена лицензия на эксплуатацию сухого хранилища отработавшего топлива для Чернобыльской АЭС, которое вот введено наконец в эксплуатацию на деньги, собранные на счет ядерной безопасности, которые образовали после Чернобыльской АЭС. Поэтому там есть еще предприятие по обращению с радиоактивными отходами у нас. И строится централизованное хранилище отработавшего топлива. Оператором будет НАЭК «Энергоатом», где будет храниться отработавшее топливо трех украинских АЭС. Вось гэта вельмі важнае пытанне, бо Беларусь, у прыватнасці, Беларусь я маю цяпер на ўвазе Александра Лукашенко і ягонае атачэнне. Гэта складана назваць Беларусю, хутчэй тыя людзі, якія цяпер захапілі ўладу ў Беларусі, вельмі актыўна будуюць сваю атамную электрастанцыю. Але вось гэты момант вельмі важны, што Чарнобыльская АЭС нібыта не існуе з 86-го года, але насамрэч яшчэ будзе існаваць дзесяцігоддзямі і нагадваць пра сябе, а можа нават і стагоддзямі атрымліваецца. Ці гэта таксама не вельмі важны і небяспечны сігнал для Беларусі, Островецкая АЭС? Я хотела бы подчеркнуть, что реакторы, которые эксплуатировались на Чернобыльской станции, они принципиально другой конструкции. Те реакторы, которые строит сейчас Росатом в Беларуси, они водоводяные под давлением, имеют корпус металлический, имеют герметическую оболочку. И все 15 реакторов, которые сейчас эксплуатируются в Украине, они тоже водоводяные. То есть уровень безопасности гораздо выше, чем у реакторов РБМК. А такие реакторы эксплуатировались в Литве, и станция Игналинская была закрыта. И эксплуатируются до сих пор в Российской Федерации, это Курская, Смоленская и частично Ленинградская. Но даже Российская Федерация хочет их, в общем-то, останавливать и снимать с эксплуатации. Что касается Белорусской АЭС. Во-первых, я знаю, что строительство ее осуществлялось с нарушениями. И было несколько инцидентов уже после того, как ее вводили в опытно-промышленную эксплуатацию, очень неприятных. Наши специалисты украинские пытались там работать, но быстро были выдавлены ФСБ Российской Федерации. Даже специалисты Белорусской АЭС не имеют доступа к важным документам, проектным документам Белорусской АЭС.
И это, конечно, вызывает настороженность относительно, обеспечит ли персонал безопасную эксплуатацию этих энергоблоков. И у меня тоже как у эксперта. Вось вы узгадалі тут ФСБ. А ФСБ якое дачыненне мае тут у гэтай сітуацыі да спецыялістаў? Ну, как я понимаю, я знаю это со слов своих коллег, которые там работали некоторое время. Поскольку проект российский, за российские деньги, значит, осуществляется контроль. И я так думаю, что ну, такой объект, я не знаю, какое отношение КГБ Беларуси, но я думаю, что это одно целое с ФСБ Российской Федерации, честно говоря. Это мое экспертное оценочное суждение. Ці ў такой сітуацыі вось гэтая астравецкая АЭС, беларуская АЭС не можа быць выкарыстана як атамная бомба, якая па сутнасці закладзеная Расіяй у цэнтры Еўропы? Нет, ну, во-первых, конечно, не может быть как ядерная бомба, потому что все-таки была миссия МАГАТЭ недавно на белорусской АЭС с командой мировых экспертов. Вот, просто не допустят такого. Очень печально, что Госатомнадзор Беларуси орган не очень самостоятельный. Если вы знаете, что авария на Чернобыльской АЭС, она случилась еще и потому, что при Советском Союзе производство электроэнергии было важнее безопасности. И Госатомнадзор Российской Федерации по ядерной радиационной безопасности не имел никакого авторитета и влияния. И поэтому с ним не согласовывались программы испытаний. А это на самом деле независимость этого органа, вот как сейчас есть в Украине, это, в общем-то, гарантия безопасности какая-то, потому что перепроверяются действия оператора все. И то, что я наблюдаю, и мое общение с коллегами из Госатомнадзора Беларуси в МАГАТЭ, когда мы были на совещании сторон конвенции, показали, что не имеют они независимости и самостоятельности в принятии решений. Я думаю, что говорить, что это атомная бомба, ну, это нельзя, безусловно. Вот. Но то, что значит, это все-таки будет наблюдать и миссии МАГАТЭ, хотя они не имеют влияния такого, но они рекомендательного характера дают какие-то предложения свои. Но тем не менее, я думаю, что мировое сообщество, и поскольку Беларусь является тоже стороной Конвенции о ядерной безопасности, стороной Конвенции, объединенной об обращении безопасным с отработавшим топливом, то контроль будет, потому что раз в 3 года Беларусь предоставляет доклад, который потом рассматривается в МАГАТЭ. И там еще вопросы задают эксперты, все страны, которые участвуют. И я думаю, что атомный взрыв или такой аварии, такого масштаба, как произошла на Чернобыльской станции, не будет. На гэта ўсе мы, уласна кажучы, спадзяемся, калі вельмі коротка, ось у шкале з 10 балаў бяспека у Беларусі, як вы бачыце, наколькі? Ну, во-первых, есть такая международная шкала событий на АЭС, да, и так называемая шкала ИНОС. Те происшествия, которые были на белорусской АЭС, они в районе 0 оцениваются. Поэтому нельзя, скажем, оценивать, всегда есть вероятность. Да? В атомной энергетике рассматривают вероятностный подход к происшествиям, да? И детерминистский подход, дерево событий. Как одно событие может последовать другие какие-то за этим события. Поэтому так оценить сложно, но пока все происшествия на АЭС оцениваются по шкале ИНОС МАГАТЭ на уровне 0 и ниже этой шкалы. І будзем гэтага трымацца. Дзякуй вам за гэтую размову. Спадарыня Ольга Кашарная, адмыслоўца ў галіне ядравай энергетыкі, на відэасувязі з Кіевам. Мы працягваем нашу працу, перанясемся на поўдзень Беларусі, вёска Савічы, што у Брагінскім раёне калісьці налічвала 1000 жыхароў. Да выбуху на Чарнобыльскай АЭС тут быў свой клуб, камбінат побытавага абслугоўвання, некалькі крамаў. Цяпер жа тут жыве ўсяго 11 асобаў. Некаторыя з тых, каго адсялілі 35 год таму, вярнуліся ў родныя мясціны. Давайце паглядзім на жыццё ў адной адселенай вёсцы. Приехал к нам Лукашенко и кажа,
Не чапайте, приписуйте. У меня приписанные жили, повернали, да не приписанные жили. Не чапайте, нехай живе. Наверное, хотели, знаете что? Думать, да куля мы доживем до этой радиации. Наверное, так. Вот, наверное, я так и думаю, вот сама себе и думаю. Вот мы дожили до 80, а баба у него-то совсем 100 годов. Ну, вот а радиация никому не мешает. Наш огород там и картошку сеем, и морку, и бураки, и кормим же наши. У меня ще свиньи были, козлики, якутка, маленечка уплодила она нам. Курей у 24. Да коршок летает до края. На коршок 4 уже владю, ура. Станция приезжая, проверяют картошку у нас. Ну и моркву, и бураки даем им, чтобы они проверяли. А у газете я не знаю, я тую не получаю, я друг пенсионера. А тую не получаю, да как кто мне скажет, что у нас. Где радиация нема. Уталавка приезжает, только крепко все дороженная уталавка. Курочкам тую беру комбикорм, так это я на базаре возить машина, 22 рубли, а тут 36 у уталавки. Курам 30 килограмм взять комбикорму, не полный, 30 килограмм. Так что это за такое сельпо? Что это за такое горе? Ничего не возьмешь. И 37 рублей, 35. Нема-то и радиации. Ніхто тут її не проверяє. Хто її буде проверяти тут ту радіацію? Кому она надо? Кому надо? Уже считают житые люди. Это же молодые, так им надо детей рожать, да чтобы они все жили сами, доработали, а уже на пенсии треба умирать. Итальянцы ездили, тоже нафотографировали, привезли. А это уже через этого черта, из этой хворобы уже не едут. Все пообещали. Баба, жди нас, мы же приедем. Приехали, да в машине как привезли, так я не знала, что я робити. Столько привезли, все продуктов. Столько, ще и мне, и тут и такие занежки красивые, я внучке отдала. А продуктов, может, 4 вот таких умешки. Что только в магазине есть, то и они привезли. И порошка вот такими, этими здоровыми. И олей, и сахар, и муку, и колбасы, всего. Я говорю, да что же я буду? Уже позвонила Виталику, Виталика дети, так говорю, приеду, хотя забери, куда же я? Холодильник я не поставлю. Но это же мука да такое. Так. Едем, черный лес этот. Я говорю, а что-то он рыжий стал. Сколько проезжал до Иванкова, а он рыжий. Стоит полностью рыжий. Ну, засох. Як будто его кто-нибудь спалил. Мы есть не могли. Никто. Вот свара дадут есть, и все, аж пена со рта. Все рыхали. Кому я надо? Живешь, живи. Хаты вон закапывали, ага. Где живешь, ну живи, оставят хату. Где не живут, поскапывали, закопали. И все. Людзі пакінутыя і забытыя дзяржавы. Александр Лукашенко пры гэтым перад камерамі ездзіць па Гомельшчыне, паказвае свой клопат, а таксама сваімі загадамі адну за другімі выводзіць землі з забруджаных тэрыторыяў. Паразмаўляем з Тацянай Новікавай, эколог з намі на відэасувязі. Вітаю, спадарыня Тацяна. Вітаю вас. Вяртанне зямель у гаспадарку Александр Лукашенко гэта робіць загадамі, але хіба загадамі нельга ўзяць і скрэсліць усе радыактыўныя элементы, якія знаходзяцца на гэтых тэрыторыях? Ну гэта так, загадамі нельга скрэсліць усе гэтыя элементы, і гэтыя элементы яны працягваюць заставацца небяспечнымі для чалавека і жывёлаў. І вось, калі кажуць, што прайшло ўжо 30 гадоў і праз 35 гадоў ўсё распалася, гэта не так. Таму што распалася толькі палова стронцыю і цэзію,
только палова тых радыенуклідаў стронцыя і цэзія, якія там ёсць. Але палова засталася. І гэта палова зараз ідзе на стол да беларусаў, ідзе ў рацыён да беларусаў. Але паміма гэтага ёсць яшчэ і трансуранавыя элементы, плутоній, амерыцый. Гэтыя элементы вельмі шкодныя, небяспечныя і таксічныя. І пра іх гаворка не ідзе, пра іх ужо забылі, але яны ёсць. І яны шкодна ўплываюць. Уплываюць на ныркі, уплываюць на страўнік, уплываюць на залозы чалавецкія, і гэта вельмі небяспечныя элементы. Але ёсць таксама йод-129, і ёсць зашмат літаратуры пра тое, колькі гэтага йода-129. Ён таксама радыёактыўны, і нам кажуць, што йода ўжо няма, вось гэтага 131-га, але застаўся 129 йод. Ён не вельмі моцна апраменьвае залозу шчытавідную, але ён робіць гэта апраменьванне, таму што гэта бета-эмітэнт. Ён апраменьвае бета-радыяцыі на вось такой хранічнай аснове. І ён небяспечны таксама для здароўя шчытавіднай залозы. І ведаеце, колькі распадаецца йод-129? 16 мільёнаў гадоў. 16 мільёнаў гадоў. Гэта йод, які знаходзіцца зараз у чарнобыльскай зоне. І вось гэты йод беларусы будуць атрымліваць з прадуктамі пітання і будуць харчавацца ім. Ведаеце, і таксама іншыя радыенукліды. Гэта не павінна такое адбывацца. Але адбываецца і таксама апроч вось гэтай хлусні, уласна кажучы, бо дзяржава хлусіць, кажучы, што там усё чыста і ўсё бяспечна. Мы маем яшчэ чарговую небяспеку, гэта астравец, які будуецца, які то уводзіцца ў эксплуатацыю, то выключаецца. Гэты энергаблок увогуле незразумела, што з ім адбываецца. 7 разоў яго ўключалі, выключалі. Ці вы можаце гэта пракаментаваць? Ці гэта нармальна? Кажуць, што ўсё штатна, ўсё ў штатным рэжыме. Мы да гэтага павінны прызвычаіцца? Ведаеце што, мне вось казалі людзі, якія працавалі з атамнымі рэактарамі, яны кажуць, вось ты не спецыяліст, ты не займалася пускам атамнага рэактара. Так, я не займалася, я не запускала атамны рэактар ніколі ў сваім жыцці, але я эколог, і я працавала з фізікамі, я працавала з людзьмі, якія гэтым займаліся, я працавала таксама з эколагамі, і я магу казаць, што мы не ведаем, гэта нармалёва ці не, але калі мы кажам пра нешта штатнае, што такое штатнае? Гэта штатнае павінна быць на бумагі, на паперы, вы павінны гэта атрымаць перад тым, як яны нешта робяць. Вось калі б яны штатна гэта спынялі, яны павінны былі б казаць. Вось у нас будзе эксплуатацыя пробная такая, і вось гэта эксплуатацыя будзе тыдзень, потым мы спыняемся, потым наступны тыдзень, яны павінны гэта ўсё казаць наперад людзям. Але ж калі нічога не кажуць, усё спыняецца, нешта там робіцца, і потым чуткі ідуць пра тое, што там з гэтай сістэмай нешта неладнае робіцца, з сістэмай ахалоджвання рэактару нешта неладнае робіцца, а яны кажуць, усё штатна, то бок што штатна? Гэта штатна, вось гэта не, гэта не штатна, гэта не нармалёвая сітуацыя. Калі ў асноўных пунктах, то якія галоўныя прэтэнзіі да астраўца сёння? Вы ведаеце, у мяне прэтэнзію вельмі шмат, як у эколага, як у чалавека, які 12 гадоў займаецца гэтай тэмай. Мы 12 гадоў назіраем вось за гэтай стройкай, за тым, што там робіцца. І вось па ўсіх пытаннях ёсць праблемы. І зараз 30 красавіка будуць слуханні па выдачы прамысловай ліцэнзіі на прамысловую эксплуатацыю гэтай станцыі. Вось зараз вы паказалі спрынклеры, якія ваду пускаюць у паветра. Гэта сістэмы ахалоджвання. Я ведаю, што з імі былі праблемы калі станцыю уводзілі ў строй. Былі праблемы, калі былі маразы, і вось яны намерзалі гэтыя спрынклеры. Там зашмат тэхнічных праблемаў зараз ёсць. Там зараз невырашаная праблема з адкідамі, то бок не ведаюць, куды гэтыя адкіды наогул будуць, дзе яны будуць размяшчацца, куды яны будуць дзівацца.
пасля таго, як іх выгрузіць з басейнаў ахалоджвання. То бок басейны гэта мокрае храненне. Гэта вось у басейнах яны павінны ахалоджвацца 10 гадоў. Калі 10 гадоў пройдзе, куды яны будуць дзеваць гэтыя адкіды? Адказу на гэтае пытанне няма. То бок гэта вельмі сур'ёзная праблема, таму што вось гэта топліва, паліва гэтае адпрацаванае, яно вельмі таксічнае, і ёсць патрабаванні, міжнародныя патрабаванні да захоўвання гэтага паліва, як яны будуць яго захоўваць. Адказу няма на гэтае пытанне. Няма паміж Беларусью і Расіяй, няма вось гэтага узгаднення дадатковага, якое будзе казаць, хто і як забірае гэтае топліва, ці яно перапрацоўваецца, ці што. Без гэтага ўзгаднення не можна гэта топліва ў Расію адправіць. Апроч гэтага ёсць шмат пытанняў, якія звязаныя з бяспекай гэтай станцыі, таму што вось будуць праходзіць слуханні, але дакументаў, пра якія абгрунтоўваюць бяспеку гэтага аб'екту, у публічным доступе няма. Сплошныя таямніцы атрымліваюцца, уласна кажучы, я памятаю гэтыя слуханні яшчэ перад будаўніцтвам, дзе затрымлівалі фізіка-ядзершчыка Ажароўскага, тады вывозілі, не давалі слова сказаць, як гэта ўсё выглядала. То бок такое ўражанне, што самыя ўлады не разумеюць, што таксама жывуць у гэтай жа дзяржаве, у гэтым жа самым месцы і сабе ствараюць і сваім дзецям таксама небяспеку. Дзякуй вам за гэтую размову. Тацяна Новікава, эколог, была маім і спадарства госцем. А ці давяраеце вы уладам у пытанні радыеактыўнай бяспекі альбо не, і чаму? Жыхары сталіцы. В принципе, я думаю, да. Вполне можно доверять в этом вопросе. Ну, несмотря на то, что у нас там открылась новая станция, вот эта вот атомная. Ну, в принципе, можно доверять. Я думаю, того, что было в 86-м, не повторится. Нет, конечно. Я ребенка родила в 86-м году, и никто не объявил ничего. Я день и ночь сидела на улице. Почему никто не объявили? Не сказали, что так опасно для здоровья моего ребенка. Это же белорус. Он сейчас работает, он деньги приносит, прибыли в страну. Думаю, столько денег вложено, да. Ну, и, соответственно, должна быть какая-то должностная порядок, я не знаю, охрана, я не знаю, кто за этим смотрит. Но не просто так не будет, это столько денег вложили, да, и просто с бухты-барахты. Но я думаю, конечно, то что нормально все будет. Властям я, в принципе, не доверяю, поэтому, наверное, в радиационном вопросе тоже не доверяю, потому что нас кругом обманывают. Не знаю, немножко стрёмно было первое время, а потом как-то нет. Будь что будет. Если честно, не очень. Как-то. Потому что постоянно от нас все это скрывается, информация, утаивается, поэтому не особо доверяю. Вообще нашим властям, то есть я вообще не доверяю, то есть ни по какому вопросу. Ну вообще, то есть на данный момент, то есть вообще нету никакого доверия. Как-то тяп-ляп и готово, как говорится. Ну, как-то построили, как-то и будет работать, как-то и будем выживать. Мы же Беларусь. Мы, беларусы, мы вельмі даверлівыя. Вельмі шмат людзей ўсё ж такі не непакоіцца тым, што штосьці не так, і спрабуе верыць, што дзяржава ўсё зробіць належным чынам. А дзяржава вельмі баіцца якой-колевіч інфармацыі, праўды, не толькі таго, каб людзі выходзілі і ўзгадвалі ахвяраў трагедыі 35-гадовай даўніны, але і ўвогуле выказвалі свае спачуванні, памяць і гэтак далей. Сёння ў Менску на вуліцах Арлоўская і Карыстаянавай былі заўважаныя спецтэхніка, таксама вельмі шмат сілавікоў, і ля Акадэміі навук міліцыянты ў групах па-трое чапляліся проста да людзей, якія сядзелі на лаўках. То бок збірацца ў такі дзень таксама немагчыма, і проста сядзець таксама нельга. А ўвогуле, ці тая станцыя АЭС, якая будуецца цяпер і то запускаецца, то спыняецца, ці яна мае эканамічны сэнс, і які размаўляем з Яраславам Романчуком, вядомы эканаміст з даследчага цэнтру Мізеса, з намі на сувязі. Вітаю вас. На тэлефоннай сувязі. Спадару Яраслаў, ці энергія з АЭС сапраўды танная, улічваючы кошт будовы?
Ну, она была бы танная, калі будавалі бы добра, з улікам усіх магчымасцяў, усіх тэхналогіяў, каб было ўсё празрыста. А калі нам абяцалі там 2-3 цэнты за кілават-гадзіну, а сёння кажуць, што будзе 10, то гэта, ведаеце, ў 3 разы даражэйшая, чым тая энергія, якую можна дабываць з гідраэлектрастанцыяў, і на ў 2 разы даражэйшая, чым тая, якую сёння прадаюць на оптовым рынку в Европе. Так что тут танной электроэнергии Беларуси пасля уводу БелАЭС у эксплуатацию так само не бывать. Ці беларускай гаспадарцы ўвогуле патрэбная такая электраэнергія і такая станцыя? Ведаеце, калі рабіўся разлік на тое, што беларуская эканоміка з сярэдзіны 2000-х гадоў будзе расці кожныя 5 гадоў амаль у 2 разы, ну тады, безумоўна, был дэфіцыт электраэнергіі, можна было будаваць яе з улікам усіх тэхналагічных, экалагічных магчымасцяў і нашай краіны. А паколькі гэтага не адбылося і апошнія 10 гадоў эканоміка стагнуе, то такой колькасці электраэнергіі не трэба, ну і для таго, каб збалансаваць рынок, альбо трэба прадаваць за межы краіны, альбо адключыць тое, што ёсць, і гэта не мала, не многа, недзе там 25-30% існуючых магутнасцяў для вытворчасці электраэнергіі. Але таксама дзеля таго, каб карыстацца гэтай электраэнергіяй, трэба хіба перабудаваць вельмі шмат прадпрыемстваў, бо гэта не так адразу, што сабе уключальнік уключыў, як у кватэры, і ўжо спажываеш энергію. Іншае пытанне, каму прадаваць, калі Літва кажа, не будзем набываць, Польшча не будзе набываць, Украіна таксама сумняецца, то куды гэтая энергія? Ведаеце, Беларусь гэта такі савок, дзяржаўная планавая эканоміка. На 90-х сказали, усім трэба перайсці на газ. Ну, 90, амаль больш за 90% нашай эканомікі перавялі на газ, і гэта было добра, потым газ пачаў даражаць. І цяпер збудавалі гэты аб'ект за 7 альбо 10 мільярдаў даляраў і кажуць, ну, цяпер электраэнергіі шмат, трэба ўсіх перавесці на электраэнергію. І кошты наладкі эканомікі на гэта ніхто не ўлічвае. І калі ўлічваць гэтыя кошты звязаныя з тым, каб запусціць, каб потым захоўваць адпрацаванае ядернае топліва. Гэта энергія будзе залатой для ўсей краіны, і замест таго, каб быць крыніцай развіцця эканамічнага ўзросту, зніжэння коштаў, гэта будзе ярмом на шыі падаткаўплацельшчыкаў яшчэ на 10-20 гадоў прынамсі. Таксама ўзнікае пытанне, што рабіць далей з адкідамі і увогуле, што далей з усім гэтым. Гэта крыху выглядае як закапаныя грошы, а кошт утрымання самой АЭС гэта хіба таксама вельмі немала. Не толькі закапаць грошы, і они потым есть не просяць, просто ляжаць і ляжаць. А тут не толькі закапаць, трэба яшчэ зрабіць усё, і так ніхто гэтага не браў, таму што гэта ж не просто там закапаць згнілое палена. Яно ж мае небяспеку, яно трэба яго ахоўваць, трэба людзей туды, гэта цэлая інфраструктура, гэта ж не забав, не цацка нейкая. Таму я думаю, што з гэтым аб'ектам беларускай улады папалі, і, на жаль, простога такога таннога выйсця з гэтай сітуацыі няма, нават калі не будзе Лукашенка, будзе новы ўрад. Тут просто тэхнічна закрыць гэту электраэнергію, гэту электрастанцыю немагчыма, таму што будуць яшчэ забавязкі. І тут трэба вельмі сур'ёзна думаць, як змеркаваць, што быць з Росатамам, якая ўсё гэта прафінансавала. І сёння, безумоўна, падсадзіла Беларусь на гэту ядерную электраэнергію і на тыя кошты, якія з ней звязаныя. Спадару Ярослаў, калі вельмі коротка, вы узгадалі Расею, расейскі крэдыт, з якім трэба разлічвацца за ўсё, за гэтыя кошты. І гэта хіба таксама не выпадкова. Расея ведала, што рабіла? Ведаеце, тут ёсць канкрэтны інтарэс атамнага лобі. Яно можа адрознівацца ад інтарэсаў Міністэрства фінансаў Расіі альбо ўраду. Але тое, што Росатам і Расія яшчэ больш узалежніла Беларусь па электраэнергіі, па рынкам збыту, па фінансам, гэта не вызывае сумневу. Так што з пункту гледжання
стратэгіі, яка ж, як Путін казаў, мы ў доўгую іграем. Вось менавіта гэта гульня ў доўгую на 20 гадоў закончылася тым, што Беларусь сёння мае той аб'ект, які яшчэ больш прывязвае Беларусь да Расіі. Дзякуй вам за гэтую размову. Ярослаў Раманчук, вядомы эканаміст, даследчы цэнтр Мізеса, быў з намі на сувязі. А пакуль жыве памяць, жывем і мы. Выселеная праз Чарнобыль на Гомельшчыне вёска на некаторы час атрымала сімвалічнае новае жыццё. У Гомлі арганізавалі выставу, прысвечаную ёй. Веткаўскія слабоды. Папсуеўка. Гісторыя ў 300 год. Выстава прысвечана адной з 14 слабод Веткі, заснавальных стараверамі. Папсуеўкі. Вёска паўстала напрыканцы 17 стагоддзя і праіснавала да 91 года. На выставе прадстаўленыя іконы, якія паступалі ў музей у розныя перыяды. Праз шмат гадоў яны зноў сабраныя ў адзін хоць і умоўны іканастас. А я развітваюся, Сергей Пацасонны. Да сустрэчы ў эфірах. Я насамрэч нарадзіўся ў Гомелі, але мае продкі, у прыватнасці мая прабабуля, а таксама бабуля і дзядуля па бацькоўскай лініі, яны родам з вёскі Папсуеўка, якой, на жаль, уже не захавалася, яка была адселена ў 1991 годзе. Таму адчуваю пэўную сапрычаснасць з гэтым населеным пунктам. Распавядалі мне пра вёску мае цёткі, а таксама сваякі па бакавой лініі, якія там нарадзіліся, жылі ў гэтай вёскі. Мне заўсёды гэта было вельмі цікава. Что 29-е годы описывают все церковное имущество, раскулачивают, ссылают, затем закрывают храмы, разумеется, что и все иконы церковные, они расходятся в дома простых старобрядцев. Находятся там, хранятся. Ну и, разумеется, в экспедиционных записях у нас есть записи, что вот, например, апостол Варфоломей находится в доме номер таком-то. То есть наши сотрудники, они помечали, опять же, такие адреса, такие дома. Ну и, разумеется, что из этих экспедиционных записей, наших собранных, опять же, предметов, можно собрать какую-то цельную картину, опять же, о той деревне, которая когда-то была. Вітаю, шановне господарство. Вітаю, шановне господарство. З вами Ярослав Стешик. У ефірі «Аб'єктив». Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка звярнуўся ў еўрапейскі трансляцыйны звяз з просьбай расследаваць датычнасць Белтэлерадыёкампаніі да катаванняў пратэстоўцаў за показ відэа са збітымі палітвязнямі на фоне чырвона-зялёнага сцяга. Арганізацыя нацыянальных тэлеканалаў запатрабавала ў беларускага дзяржаўнага тэлебачання тлумачэнняў. А што яшчэ сёння ў навінах? Годовина катастрофы. Опасность плутония заключается в том, что при попадании внутрь организма человека он очень токсичен. Лукашенко загадаў засадзіць чарнобыльскія раёны лесам. 150 джипаў з Літвы на штурм палацу. У нас ужо быў прыклад аднаго джипа з Украіны у Беларусі. Вот яго ўжо шмат гадоў шукаюць і ніяк не могуць знайсці. Дзіўныя заявы на дзяржаўным тэлебачанні. Надзвычайнае становішча не абвесцілі, але увялі. У нас людей задерживают за носки, за зефирки, за то, что люди на 1 минуту вышли на акцию мирную. Ну, это неадекватно.
Святлана Ціханаўская распачала свой працоўны візіт у Аўстрыю. Запланаваная сустрэча лідаркі беларускай апазіцыі з аўстрыйскім канцлерам Себастьянам Курцам, прэзідэнтам Александром ван дер Белленам і лідарамі парламенцкіх фракцыяў. Больш падрабязна з месца падзеяў распавядзе наша карэспандэнтка Тацяна Рэут. Тацяна, вітаю, якія сустрэчы сёння адбыліся? Добрый вечер, Ярослав. Сегодня мы находимся перед Гобсбургским палацем у Австрии, у Вене. Завтра, менавіта тут, Святлана Ціханаўская сустрэнецца з прэзідэнтам Аўстрыі. Гэта адна з шэрагу вельмі важных сустрэчаў на найвышэйшым узроўні у аўстрыйскай сталіцы. Акрамя гэтага, Ціханаўская сустрэнецца з міністрам замежных справаў і, як ты ўжо сказаў, з канцлерам Аўстрыі Себастьянам Курцам. Сёння Святлана Ціханаўская сустракалася з місіяй Злучаных Штатаў Амерыкі пры АБСЕ. Будзе нам больш вядома пра тое, што адбудзецца заўтра падчас сустрэчы з прэзідэнтам Аўстрыі. Мы будзем таксама сачыць за гэтай сустрэчай. Вельмі важна, што 2 гады таму Александр Лукашенко таксама наведваўся ў Вену. Гэта была адна з ягоных нешматлікіх паездак у заходнюю Еўропу. Іх можна пералічыць на пальцах адной рукі. І тады Александр Лукашенко абмяркоўваў у тым ліку з Себастьянам Курцам і з аўстрыйскім бокам пытанне інвестыцый у беларускую эканоміку. Аўстрыя з'яўляецца адным з ключавых інвестораў у нашу экономику. Это каля 80 белорусских компаний с австрийским капиталом и целый шерах австрийских компаний с представительствами у Беларуси. И это же питание будет размовлять с австрийским боком Святлана Ціханаўская, але уже у іншым ключы она будет размовлять с австрийским боком о том, как тиснуть на Александра Лукашенко праз гэтай экономичной рычаги. Як поведомил нам представник Ціханаўскай у международной политике Валерий Ковалевский, яны домагаются материальной ізаляцыі Александра Лукашэнкі і ягоных паплечнікаў. Акрамя такой, яны бачаць Аўстрыю як месца дыялогу паміж афіцыйным Менскам і апазіцыяй, хаця пакуль што з боку афіцыйнага Менску ніякага жадання да гэтага дыялогу не бачна. І як заўсёды падчас сваіх візітаў у розныя краіны Еўропы. Дзякуй. Мы працягнем сачыць за гэтай тэмай. Спадзяюся, заўтра таксама атрымаецца злучыцца. У Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы Святлану Ціханаўскую прызналі адзіным абраным лідарам беларускага народу. У чацвер і пятніцу Ціханаўская наведае Італію, але галоўнай тэмай застаецца сёння Чарнобыль, бо сёння роўна 35 гадоў з таго чорнага дня, калі выпрабаванні атамнай станцыі ператварыліся у катастрофу. Аварыю на чарнобыльскай станцыі адчуў на сабе ўвесь свет, але ў Савецкім Саюзе яе даволі доўга трымалі ў сакрэце. У першыя дні толькі высокія чыноўнікі ведалі пра смяротна небяспечны ўзровень радыяцыі. Ірына Карніенка. 67-гадовы Васіль Селіверст у Калінкавіцкім раённым шпіталі. У маладосці, як афіцер запасу, ён браў удзел у ліквідацыі наступстваў аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Цяпер пра тыя падзеі нагадваюць у тым ліку шмат якія хваробы. Я 186 дзён побыл в этом лагере в Сосняке. Стал инвалидом и говорят, с Чернобылем это не связано. Нема ніякої оборони не было і у Радсінабузе. У ноч на 26 красавіка 1986 года на Чарнобыльскай АЭС адбыўся выбух. У дзень на 4-м энергаблоку праводзілі праектавыя выпрабаванні, якія і справакавалі аварыю. У наваколле трапіла вялікая колькасць радыеактыўных рэчываў, перадусім радыёнукліды йоду і цэзію. Першае паведамленне пра здарэнне прагучала ў прыпяцкім радыё праз 36 гадзінаў. Толькі на 3-е сотні пра выбух нарэшце паведамілі шырокай грамадскасці ў праграме «Время». Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально. Навіны пра аварыю ў Чарнобылі падаваліся коротка, суха, ледзь не ў апошнюю чаргу. Пра пагрозу для жыццяў і здароўя людзей казалі выключна замежныя СМІ. А ў савецкіх гарадах на ўсю моц ладзіліся масавыя парады да 1 траўня. Людзі жылі ў свеце з крывымі люстэркамі. Яны атрымоўвалі інфармацыю, якая вельмі дазіравана, якая не стварала
паўнавартаснага ўспрыняцця жыцця і, канешне ж, яна прыводзіла да таго, што можна было людзьмі маніпуляваць. Калі таямніцы Чарнобылю раскрытыя, то цяпер беларусаў непакоіць ужо уласная атамная станцыя ў Астраўцы. Летась 7 лістапада Александр Лукашенко адкрыў БелАЭС. З таго часу першы энергаблок уже некалькі разоў адлучалі ад сеткі. Афіцыйнае тлумачэнне таксама вельмі сціслае. Планавае спыненне. Министерство энергетики является таким органом, который фактически не отвечает ни на наши запросы, ни на запросы граждан Беларуси, ни запросы со стороны, допустим, правительства Литвы. Ці навучыла нечаму аварыя на Чарнобыльскай АЭС сучасныя ўлады Беларусі? Мы спыталі на вуліцах Менску. В принципе, можно доверять. Я думаю, того, что было в 86-м, не повторится. Я вообще не доверяю, то есть ни по какому вопросу. Тяп-ляп и готово, как говорится. Ну, как-то построили, как-то и будет работать, как-то и будем выживать. Мы же Беларусь. Важны рэгулятар стану рэчаў на БелАЭС – Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Яно сочыць за радыяцыйным фонам. Але ці дастаткова у МНС самастойнасці, каб у выпадку надзвычайнага здарэння зрабіць неабходную заяву? Должен быть независимый регулятор со стороны Министерства МЧС, который ответственно, и она должна не быть интегрирована прежде всего в структуры правительства, а быть совершенно независимым. Напярэдадні 35-й гадавіны Чарнобыльскай аварыі на сайце БелАЭС з'явілася пасланне ад неабыякавых працаўнікоў Астравецкай АЭС. Яны заклікалі цалкам закрыць станцыю праз яе небяспечнасць. У Міністэрстве энергетыкі паведамленне назвалі фэйкам. Пра здарэнне на БелАЭС, на думку Анатолія Лябедзькі, мы наўрад ці даведаемся з афіцыйных крыніцаў. Затое можам разлічваць, што сігнал трывогі пададуць людзі, якія там працуюць. Калі б не было інтэрнэту, то мы б маглі сказаць, што 86-й год працягваецца ў Беларусі. Аднак інтэрнэт – гэта такая сусветная рэвалюцыя, які прывёў да таго, што беларускія ўлады тым не менш мушаны мірыцца з тым, што ёсць інтэрнэт, на якой яны не маюць уплыў. Што праўда, на некаторыя пытанні грамадзянаў улады плануюць адказаць. У найбліжэйшую пятніцу з нагоды планаванага ўводу ў прамысловую эксплуатацыю першага энергаблоку БелАЭС адбудуцца грамадскія слуханні. Папярэдне неабходна прайсці рэгістрацыю на сайце Дзяржатамнагляду. Ірына Карніенка, Белсат. Як бачым, высновы з чарнобыльскай трагедыі зрабілі не ўсе. Сёння ў Брагіне, адным з найбольш забруджаных радыяцыяй паселішчаў, Александр Лукашенко загадаў да верасня падрыхтаваць праграму актыўнага асваення чарнобыльскіх земляў і канчаткова вырашыць пытанне чарнобыльцаў, каб яны жылі так, як да аварыі. У першую чаргу Лукашенко загадаў пасадзіць лес паўсюль, дзе можна. Хаця адмыслоўцы нагадваюць, што да бяспечнага ўзроўню канцэнтрацыі радыенуклідаў там яшчэ далёка. З чарнобыльскіх раёнаў рэпартаж Михаіла Прановіча. Буда Кашылёва – адзін з населеных пунктаў на Гомельшчыне радыяцыйна забруджаных пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Валентина Фёдоровна пражыла тут усё сваё жыццё. Амаль 40 гадоў адпрацавала педыятрам-эндакрынолагам. Жанчына цвёрда вырашыла, што з'ехаць з роднага гораду проста не мае права. Всегда не хватало врачей. И после катастрофы несколько педиатров уехали. А я думала, что будет с этими детьми, которые уже приехали из загрязненных территорий и которые здесь живут, кто будет с ними работать. Але просто працаваць доктаркаю для спадарыні Валенціны здалося недастатковым. Дзяржаўных льготаў для паўнавартаснага аздараўлення дзяцей у раёне заўсёды не хапала. Жанчына разам з іншымі актывістамі заснавала дабрачынную арганізацыю. Дзякуючы іхнай працы і дапамозе замежных партнёраў, штогод на аздараўленне з-за мяжу з Чарнобыльскай зоны з'язджаюць у адпачынак сотні дзяцей. Получилась вот такая солидарность людей со всего мира. Это буквально от Японии до Америки. Многие страны стали приглашать белорусских детей и предоставлять им оздоровление. Льготы для жыхароў радыеактыўнай зоны сталі прыпыняць з 95-го года. Спачатку чарнобыльцы пазбавіліся безадсоткавых крэдытаў, после датацыяў на перасяленне, а пазней бясплатных лекаў, праезду ў транспарце і зніжак на камунальныя паслугі. Зрэшты, разам з льготамі скарачаецца і сама чарнобыльская зона. Спіс зон радыеактыўнага забруджвання ўлады пераглядаюць раз у 5 гадоў, і кожны раз гэты спіс скарачаецца. У лютым гэтага года вёска Пытька ў
Аўтамоўка страціла статус забруджанай. Разам з ёй нібыта чыстымі сталі і яшчэ 170 населеных пунктаў. Выключэнне гарадоў і вёсак з бруднага спісу у першую чаргу звязанае з завяршэннем перыяду паўраспаду цэзію і стронцыю, самых распаўсюджаных радыенуклідаў. Аднак цалкам чыстая і забруджаная імі зямля будзе лічыцца пасля таго, як міне 10 перыядаў паўраспаду, сцвярджае фізік-ядравік Вольга Кашарная. Апроч цэзію і стронцыю ёсць яшчэ і плутоній, перыяд паўраспаду якога перавышае 6,5 тысячаў гадоў. Опасность плутония заключается в том, что при попадании внутрь организма человека он очень токсичен. И поскольку выделяются вот эти альфа-частицы, они разрушают клетки в организме. Разам з населенымі пунктамі статус забруджаных губляюць і прылеглыя да іх сельскагаспадарчыя палі. Ва ўкраіне гэтыя землі рэабілітуюць асцярожна. За ўвесь час вярнулі ў эксплуатацыю каля 6 тысяч гектараў для вырошчвання тэхнічных культур. У Беларусі больш за 17 тысяч гектараў, на якіх пасвяць у тым ліку свойскую жывёлу. Таму культуры, вырашчаныя на зямлі, вернутай у выкарыстанне, маюць праходзіць абавязковы радыяцыйны кантроль. Асаблівых правілаў прытрымліваюцца і жыхары на сваіх падворках. Обязательно мыть овощи перед тем, как их чистить. Обязательно. Обязательно вымачивать мясо. Первую воду после закипания и от овощей, и от мяса мы сливаем, и ее не используем. Конечно, продукты получаются уже, конечный продукт не такой вкусный, но зато это более безопасный. Сёння на вернутых ва ўжыванне забруджаных пасля чарнобыльскай катастрофы тэрыторыях пражываюць больш за 100 тысячаў чалавек. 22 тысячы з іх – гэта дзеці. Михаил Пранович, Белсат. У гадавіну чарнобыльскай аварыі людзі ў пагонах прыйшлі да тых, хто хацеў ушанаваць памяць яе ахвяраў. Кіраўнік партыі «Зялёныя» Дмітрий Кучук быў адным з заяўнікаў чарнобыльскага шляху, а сёння разам з паплечнікамі збіраўся наведаць памятныя імпрэзы ды ўскласці кветкі. Аднак яго заблакавалі ў офісе сілавікі ды адключылі святло і інтэрнэт. Міліцыя і вайскоўцы сёння ачапілі цэнтр сталіцы. На вуліцы, дзе звычайна ў гэты дзень праходзіў марш, сцягнулі шмат тэхнікі, аўтазакаў, вадамётаў. ДАІ выбарачна спыняе аўтамабілі на дагляд, а міліцыя правярае сумкі і тэлефоны грамадзянаў. Улады не дазволілі правесці адзін чарнобыльскі шлях, беларусы зладзілі шмат лакальных акцыяў. У сталічнай Малінаўцы, дзе жывуць перасяленцы з чарнобыльскай зоны, прайшоў жаночы марш. Жыхары Серабранкі зладзілі акцыю «Чарнобыль – наш боль», а Ніна Багінская і без дазволу выйшла на шэсце ў цэнтры Менску. Сёлета другі год запар у Беларусі не было чарнобыльскага шляху. Летась праз пандэмію, а цяпер не далі дазволу менскія чыноўнікі. Затое без перашкодаў з боку ўладаў чарнобыльскі шлях зладзілі беларусы Вільні. Прайшлі ад Лукішскай плошчы да будынку амбасады Беларусі ў Літве. Сейчас Островец, который не может уже запуститься 7 раз, напоминает нам об опасности очень большой. И это все происходит около наших границ. И мы должны привлекать к этому внимание. Мы должны людям говорить, как это ужасно, Чернобыль. Тысячи людей погибли только из-за того, что ненормальная власть и диктатура была в это время в Советском Союзе. И объявили спортивные игры, объявили, что ничего не произошло фактически. Было абсолютное очковтирательство. То же самое будет из этой несчастной атомной станции, которая около Вильнюса, потому что такой же советский режим находится в Минске в это время. Працяг вострасюжэтнай гісторыі пра замах з пераваротам ад Александра Лукашэнкі. У Крамлі заявілі, што расійскія спецслужбы маюць усе неабходныя доказы змовы супраць Лукашэнкі, а працаўнікі дзяржаўнага тэлеканалу ОНТ выпусцілі новы 6-хвілінны сюжэт, у якім раскрылі сенсацыйныя падрабязнасці няўдалага плану. Распавялі і пра 150 пікапаў з буйнакалібернымі кулямётамі, якія нібыта мусілі штурмаваць палац. Ігор Станкевич працягне. Амаль 6 хвілінаў пад лагатыпам антыфейкі, адразу 3 сенсацыі. Першае – прызнанне Юрыя Зянковіча, Рыгора Кастусёва і Александра Фядуты ва ўдзеле ў рыхтаванні дзяржаўнага перавароту. Я признаю себя виновным. Признаю свою вину. Признаю себя виновным в участии в заговоре. Мы бачым запіс
дзе словы з аднаго боку вырваны з кантэксту, з другого боку бясспрэчна, што людзі ў кадры кажуць, што яны прызнаюцца ў гэтым злачынстве. Я не магу рабіць ніякіх высноваў з гэтага, просто бачна той кавалак інфармацыі, які нам далі. На кадрах са схаванай камеры ў маскоўскім рэстаране Александр Фядута і Юрый Зянковіч выкладаюць план захопу ўлады. Задача номер 1 у нас получается устранить самого главного. Сам Лукашенко ў сюжэце прызнаецца, што забіць яго на парадзе, а менавіта такія планы змоўнікаў агучылі КДБ і ФСБ, немагчыма. Між тым, былы кіраўнік ваеннай контрвыведкі, гісторык Станіслаў Князеў выдаў яшчэ больш сенсацыйную версію. Нібыта з боку Літвы рыхтаваўся прарыў 150 джипаў з буйнакалібернымі кулямётамі, якія калісьці ганяліся за ливийским диктатором Муаммаром Каддафи. Еще в августе-сентябре прошлого года сам Лукашенко говорил о том, что Польша собирается начать войну с Белоруссией и забрать у Беларуси Гродненскую область. Поэтому тут ничего нового нету. Это стандартный набор обвинений в адрес всех противников. А просто здесь эти обвинения доведены до полного абсурда. Нарэшце апошняя сенсацыя. Новыя кадры сустрэчы Лукашэнкі з камандай Віктара Бабарыкі і Сергеем Тихановскім у СІЗА КДБ. На іх Тихановскі згадвае пра малодшага сына Лукашэнкі Мікалая. Они же будут эти вопросы к Коле, у тебя к Коле никаких. У меня вопросы. Он будет обычным гражданином, как водитель. А ці вераць інфармацыі, паказанай у сюжэце ОНТ беларусы? Просто пропаганда, чтобы запудрить мозги тем, кому еще их не отпудрили, скажем так. Предателей очень много, как оказалось, к большому сожалению. Просто все перемешалось, и все перемешались. Для чего пускать? Чтобы людям голову задурить. Нам не задуришь. Сацыяльныя сеткі адрэагавалі на сюжэт ОНТ шквалам гумару і мемаў. На гэтым тыдні тэлеканал плануе паказаць новы фільм пад назвай «Забіць прэзідэнта», у якім абяцае паказаць шмат важнага, цікавага і шакавальнага. Ігор Станкевич, Белсат. Праваабарончы цэнтр «Вясна», чыя дзейнасць летась дапамагла практычна кожнай сям'і ў Беларусі, сёння адзначае юбілей – 25 гадоў самаадданай працы. За гэты час былі і напады міліцыянтаў на офіс, і крымінальныя справы супраць кіраўніцтва. І сёння праваабаронцы адзначаюць юбілей за зборам інфармацыі аб рэпрэсіях супраць грамадзянаў. Праца ва ўмовах прававога дэфолту і палітычныя суды у матэрыяле Юліі Цяльпук. 27 гадоў дзейнаму ў Беларусі палітычнаму рэжыму і 25 гадоў праваабарончаму цэнтру «Вясна». Патрэба ў праваабарончай арганізацыі паўстала амаль адразу пасля прыходу да ўлады Александра Лукашэнкі. Таму замест святкавання вясноўцы сабралі онлайн-канферэнцыю, прысвечаную сур'ёзнай праблеме. Зараз мы фактычна знаходзімся ў сітуацыі надзвычайнага, яшчэ не вайсковага, але ўжо надзвычайнага становішча, калі грамадства пазбаўлена элементарных правоў. Алесь Бяляцкі і сам правёў за кратамі амаль 3 гады, да так званай адлігі 2014 года. Праваабаронцы сярод палітвязняў ёсць і цяпер. Вясноўцы фіксуюць усе вядомыя ім выпадкі парушэння правоў чалавека, рыхтуюць адпаведныя справаздачы для міжнароднай супольнасці, для камітэту правоў чалавека. Асаблівая увага да умоваў утрымання ў месцах зняволення, да пераследу ўсіх актывістаў, намаганні па адмене смяротнага пакарання і правядзенні свабодных выбараў, выданні кніжак і аналітычных справаздачаў. Зміцер Дашкевіч, грамадскі актывіст, абаронца курапатаў, трапляе ў гэтыя справаздачы зноў і зноў. У ліку некалькіх асобаў яго затрымалі 23 красавіка ля рэстарацыі «Паедзем, паедзім», збудаванай ля месца масавых расстрэлаў беларусаў карнікамі НКВД. Сёння затрыманым далі сотні, з метру 20, гэта найбольш. За гэты год другі будзе адміністратыўны арышт. Падобны арышт быў у студзені на Курапацкай варты. У судзе Менскага раёну сёння раздавалі сотні таксама арыштаваным напярэдадні за грамадзянскую пазіцыю ў Новай Баравой. А ў паставах Ірыну Паляніну суддзя Наталья Максимович палічыла вінаватай у абразе кіраўніка мясцовай міліцыі і захоўванні патронаў ад спартовай зброі, за што прысудзіла 2 гады калоніі. Как мне сказал один следователь, сейчас это так трактуется, да, вот ими так трактуется, законом не трактуется, поэтому все, что не нравится, все расценивается как
как несанкционированная символика. Белые сердечки на окне расцениваются, листики какие-то, там ленточки. Вясна таксама назірала за працэсам 33-гадовай мінчанкі Юліі Кубовіч, якой суддзя Вікторыя Шабуня сёння прасудзіла 2 гады хатняй хіміі за нібыта блакаванне дарогі. Жанчына 40 секундаў стаяла са сцягамі на пешаходным пераходзе. Людей задерживают за носки, за зефирки, за то, что люди на 1 минуту вышли на акцию мирную. Ну, это неадекватно, во-первых. Вот. При нынешних ситуации просто у людей не остается ничего другого, как как-то проявлять свое мнение, потому что все законные методы были испробованы еще в августе-сентябре. Падсудным у Жодзіна сёння пашчасціла менш. 3 чалавек асудзілі на тэрміны да 3 гадоў узмоцненага рэжыму за размалёўку і падпал табакерак. За толькі размалёўку шапікаў той жа фірмы 2 і 2,5 гады хіміі Лідзія Целіца прысудзіла абвінавачаным Бераснёву і Сіўцу. Юлія Цяльпук, Белсат. Спадарства, на гэтым пакуль усе навіны, але заставайцеся з Белсатам. Праз момант размова дня Віталія Цыганкова пра генералаў-здраднікаў і змову за спінай Лукашэнкі. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы.